Бабуль, а это правда, что в Юрьев день ведьма могла украсть всю росу? Да, могла. А что в этой росе такого особенного? Говорят, что юрьевская роса считалась наилучшим средством. Могла вылечить от любых болезней. Бабуль, а еще расскажи про Юрьев день. Ну, раз вам так интересно, тогда расскажу. Ой, онучачка, а що ж ти робиш? А хто ж до порога хату мяце? А ці так ужо важно, як месці. Галоўнае, каб чыста было. Ну, так-то яно так, але хіба ж табе мама не казала? Ну, як не казала, дык паслухай. До порога хату не мятуць. Порог і печ, месца у хаце сакральнае. З імі звязана мноства традыцый, звычаяў, абрадаў. Порог – это месца, дзе жывуць душы нашых продкаў, якія могуць паўплываць на заможнасць, на здароўе, на взаемаадносіны паміж людзьмі. Таму глядзі, як трэба. Ад порога і да печы. Дзякую табе, бабуля. Цяпер толькі так падмятаць буду. Бабуля, паглядзі, як тут у нашай хаце добра. Цёпла так, чыста і светла, а на двары сцюжа. Трэба вокны фіранкамі зацягнуць,
Ой, бабуля, погляди, колькі там людей. Хто толькі не прийшов. правда. І жанчыны, і мужчыны, а дзяўчат і хлопцаў колькі. З марозу румяныя сядзяць. День добрый вам, дорогие гости. Дякуем, что завитали до нас у гости. И по традиции народной низкий поклон вам. Бабуля, ты нешта гаварыла мне пра мінулае будучае. А як жа наш род пачынаўся? Ой, внучечка, ну як, з нараджэння, канешне. Дзеці – працяг жыцця, прадаўжэнне роду. Яны захоўваюць традыцыі, захоўваюць духоўнасць сям'і, захоўваюць свой род. Дзеці ў сям'і – вялікая радасць. Жила-была гушка, и было у нее 5 ребятушек. И ходили они в красных чоботах. Прилетели птушки, сели на воротах у червоних ботах, стали сокотать, что сыночку дать. Ті гороху троху, ті ячменю жменю. Ті гороху троху, ті ячменю жменю, ті овса покауша. Ой, добра як. Ну што, Ганначка, патрэбна нам ужо і да вячорак ладзіцца. Бабуля, а што гэта за вячоркі такія? Ой, вячоркі, вечарушачкі, пасядзелкі, пасядушачкі, па-рознаму звалі вячоркі. Калісьці збіраліся на вячоркі ў нашым Янаве. А для чаго і дзе збіраліся? Ой, збіраліся ў хаце з прасторным пакоем.
Сустракалі гасцей гаспадыня весялуха ды гаспадар жартаўнік, якія самі вельмі любілі і паспяваць, і патанчыць. Расказвалі пра рознае, пра небыліцы нейкія. Весела было, танчылі, спявалі. Ну, а зараз ужо ж вячорак і не ладзяць. Але ведаеш, дзе-нідзе ды і пачуеш: Надзейка, куды ідзеш? Эх, на вячоркі. Жартаўнікі ладзілі гульні, дзеўкі на хлопцаў паглядалі, а хлопцы дзяўчат сабе прымячалі. Ведаеш, мы ўсё гэта зараз з табой і пабачым.
Ой. Вячоркі тут некія зладзілі яны. Ой, Василия, а что ж это ты тут сметник развёў? Дык гости ж зараз будут ісці, моладзь будзе ісці. Слухай, Алена, ты гуляць гуляй, але справы ганьбы справе не давай. Бо што? Ну то так, але ж глядзі, ну ты хоць з сярэдзіны хаты сунься. А я бачу, чаго-то ты такая сёння з самага ранку падмячоная. Ну а як же ж? О, ужо і моладзь ідзе, глядзі, якія прыгожыя. Заходзьце, госцікі дарагія.
Усё ж таки я свайго деда люблю. Шкадую. Ага, любіў бусел жабу, павалачыў, ды ж еў. Ой, болтун вечный. Собирайся до гостей, мой дедок. Пошли на тую хату. Не пайду Пайшлі. да госцяў, бо холад глянь, які на дварэ. Да, Який холод. ломіць мае косці, я вже стары. Ой, ну собирайся ж до гостей, мой дедок. Собирайся до гостей, голубок. Не пайду да госцяў, я табе кажу. Лепш на цёплай печы паляжу. На печы? Ну дык Да. ляжыш на печы, стары дед. А мяне до гостей правядзе сусед. Постой, Алена. Пачакай. Добра, пайду да госцяў, толькі ты мяне не кідай. Ай, пайшлі ўжо.
Ох, Люце, чи ж бачили ви, де мого деда носить? Василий, ты? Ну, де ж ти був? Що ж ти робив? А ніде не був. На печі лежав, линди бив. О. Ну, А тоді поїв і знов на печ. гультай. О. Ну, а ті ти дров А я ще і в наколов? окно глядів. Глядів, Да. глядів, добре, глядів. Ті дров ти наколов, кажу. А я і в ліс не ходив. От тобі надо. І що ж ти цілий день робив? Мух лічив. Мух лічив, чули? Мух лічив. Ну, а ті печ ти запалив? Не запалив, бо комаров давив. Ой-ой-ой, а ти дров наносив? І дров не наносив? І у лісі не був. О. От тобі на. Добре. А що я робив? А я линди бив. Чули? Да Линди так бив. стомився, що ледь з печі не звалився. О. Ах ты, лайдак, ну, Василий, ну и лайдак, то гэта не тое, то тое не так. Пошли. Было у батьки 3 сини, ди ух я, а всі же я ди Василий, ди ух я. Над зеленым на дубу, ди ух я, развалилась туда, ди ух я. А ты ждут, кобыла, ды ух я, веселуш, кобыла, ды ух я.
Молодцы, детки. Алена, Ой, да тут Боже, я, куди Алена! ж ти, Василій? Ну, тут же. Алена, О, все, слухай, все. подивися, Дійшов. що там в окне робиться. Скільки людей найшло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А і Да правда. сніг обтрасають. А хто такі? А побач, як вони убрані. Да по-розному, да не по-нашому. А говорки в них які чудні. Правда. Але я все розумію, що вони говорять. Да. Да. А що ж казали яни А що тобі? казали? Каже, давно ми до вас збиралися, О. да ледь собралися. Полотни побелили, Так. убори пошили, Молодці. квасу наварили Ох, і молодці. у дорогу. А їхали на одній нозі, потім на другій нозі, а потім на козі. А потім коло зламалося, у яму увалилися. Ох, чи живі а там, яни всі зостались? ой, а там медведь. Ой, Ледь мамочки. отбилися. Ох, дай. Добре, А це вірите ви їхнім байкам? добре. А? Ой, слухай, Василій, Чого ж стукають? ну, так завіжу ж гучей, бо ж померзнуть. Пішли, Заходьте, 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 дівчата! гостеньки. Заходьте! All the mountains, all the seas, all the winds are dancing hora. It's a dance you've never seen from a country called Moldova. Shai-la-la-la, she's orul, shai-la-la-la, duce dorul dans de foc al iubirii joc, e hora din Moldova. Când o iubești, te răscoasă, când o mârtărești, îți dă viață toți cu foc, se avântă în joc, că-i cu noroc. You
высушила. Ой, не ты ли, Варвара, меня высушила. Без морозу, да и без ветра сердце вызнобила. Без морозу, да и без ветра сердце вызнобила. Заставила Варвара к себе в гости ходить. Заставила Варвара к себе в гости ходить. К себе в гости ходить, все подарочки дарить. А ну давай! Заставила Варвара к себе в гости ходить. К себе в гости ходить, да все подарочки дарить. Подарю я Вареньке черевички аленькие. Мы пойдем с тобой отрадовать зеленый сад гулять. Хей-хей! Мы пойдем с тобой отрадовать зеленый сад гулять. Ой, Варенька, Варенька, хорошая Варенька, ой, не ты
вясёлае Васілле. Якія ж у нас госцікі добрыя, вясёлыя. А ты што маўчыш? Ну, раскажы, можа, дзе быў, можа, што бачыў? Ой, бачыў. Ой, що ж ти там мог бачити? Що ти бачив? Може, щось смішне бачив? Бачыў. Ой, О. бачив. А ті ж ти бачив, як корова люльку курила? Ах, бачыў. Ай, брешеш. А ті ж ти бачив, як овечка знесла яєчка? Бачыў. Ой, ліс, а ті ж ти бачив, як комар поле орав? І гэта бачыў. Ай, ліс, не бачу ти нічого. Ну, так тебе ж нічим не здивить. Усё бачыў. Бабуля, О, дядуля, зараз я вас усіх внучечка. здивлю. Поглядите, який я рушник вишила собі у придане. Пригоженький. Да, пригожий ручник отрымаўся. Калі-небудзь будете з ім хлебом з соллю сустракаць. Ой, ну да, будем на веселье. Малайчинка, унучечка, не сядіть, склавши руки. Ведае, што ёй шмат рушничков будучыне на веселье спатрэбіцца. Ай, малайчинка. Ой, Ой, я ж праслязіўся. ну, Здаецца, дед. толькі сам малады быў, жаніўся, вяселле гуляў, а цяпер сівы, як лунь. Ой, Ой, а дед. што это я пра сумнае? Нічога, і цябе, унучачка, замуж аддадзім. Але, бачыце, якія госці у нас хорошыя сёння пабывалі. Так, кто ж Ой-ой, а што веселье то? мажа? Тройки, Може ж тройки, гэта чуєш, весілля? тройки змінять. Ой-ой, Само веселье правда, до само нас все весілля пришло. до нас їде. Ох, да може, страхає. і ми загуляємо.
Каханенькие, родненькие, хай вам частей шанцуе на гості. І каб ніхто і ніколі не меў на вас злості. О, Не минайте нашей хаты, приезжайте вы до нас. Пирогами мы заўсёды почастуем гости вас. Не мінайце нашага парога, калі будзе ісці міма ваша дарога. бывайце здаровыя, як з дубы стогадовыя. Майце торбы грошай, ды жывіце ў раскошы. Всяго вам лепшага і да новых сустрэч!